Жывыя радкі пра вайну. Захаваем гістарычную памяць разам, каб гэтага не паўтарылася. Кожны з нас памятай. І днём, і ўночы ў нас трывога. Як заяц ляжаш пад кустом, а тут патрэбна ўстаць на ногі, бо нельга забаўляцца сном. Ужо навокал страляніна, палез фашыст ці паліцай у партызанскія мясціны, па наш сялянскі ўраджай. Гэта урывак з верша «Трывога» беларускага пісьменніка Анатоля Астрэйкі, які ў часы Вялікай Айчыннай вайны быў адказным сакратаром сатырычнай газеты «Плаката» «Раздавім фашысцкую гадзіну». Яго двойчы накіроўвалі на занятую фашыстамі тэрыторыю Беларусі, знаходзіўся на Случчыне ў партызанскай брыгадзе імя Чкалава. Але не вельмі мы саступім, паўзводна выступім з прасек і так грабежнікаў адлупім, каб памяталі нас вавек. Анатоль Астрэйка да вайны не пісаў сатырычных твораў. Час патрабаваў таго. Паэт-франтавік пісаў для слуцкай падпольнай газеты «Народны мсцівец», «Частушкі» і «Байкі». У 1943 годзе ў падпольнай друкарні выпусцілі кнігу яго вершаў «Слуцкі пояс». Яна стала блізкай і неабходнай для змагароў з акупантамі. Паэт праўдзіва паказваў барацьбу народа з ненавісным ворагам. А што мы трохі не даелі і не хапіла крышку сна, на тое ў шэрым мы шынэлі, на тое зараз і вайна. А вось закончым бой крывавы, спаўна чужынцам аддадзім і з партызанскай прыйдзем славай, тады даспім і даядзім. Яны пісалі, каб мы, нашчадкі, не забылі. Жывыя радкі пра вайну.